Звыш 5 мільёнаў столькі асобнікаў утрымліваюць фонды бібліятэк Гродзенскай вобласці. Установы сёння не толькі месца, дзе захоўваюцца кнігі, у тым ліку ў алічбованым фармаце. Гэта прастора, дзе можна знайсці актуальную інфармацыю і аднадумцаў, весела правесці час і рэалізавацца творча, прыносіць карысць грамадству і роднаму краю. Гэтым мэтам служыць праектная дзейнасць. Да прыкладу, дзецям і падлеткам з абмежаванымі магчымасцямі прапануецца бібліятэка «Інклюзія культура». Прэзентацыя рэдкіх кніг дакрануцца да гісторыі. Онлайн-дайджэст 80 фактаў з гісторыі Гродзеншчыны. Для невідушчых тактыльныя экскурсіі. І гэта толькі малая частка таго, што рэалізуюць спецыялісты прынёмання. У бліжэйшую нядзелю, 15 верасня, бібліятэкары Беларусі, а разам з імі і чытачы адзначаць прафесійнае свята – Дзень бібліятэк. Падрабязней у рубрыцы «Каментары дня». Што такое сучасная бібліятэка? Калі гэта пытанне задаваць чытачам ці ўвогуле людзям, я думаю, большасць бы адказала, што гэта месца захоўвання кніг, гэта цішыня ў залах і гэта толькі шопат кніжных старонак. Сучасная бібліятэка, яна змяняецца, яна ўжо не падобна на сябе папярэднюю. Так як змяняецца час, так і мы павінны ісці разам, ісці ў ногу. Бібліятэкі сёння гэта сапраўды месца, дзе захоўваюцца веды, дзе захоўваецца інфармацыя, але гэта яшчэ і пляцоўка для інтэлектуальнага развіцця грамадства, і гэта месца для творчасці, калі чытачы, карыстальнікі могуць прыйсці і нешта цікавае для сябе даведацца ці пазнаць. Канешне, асноўнае багацце любой бібліятэчнай установы – гэта яе фонд. І калі ўзяць бібліятэчныя установы, публічныя бібліятэкі Гродзеншчыны, то фонд налічвае звыш 5 мільёнаў асобнікаў. Уявіце сабе, гэта 5 мільёнаў экземпляраў кніг, перыядычных выданняў, літаратуры на розных носьбітах. Сёння я магу з упэўненасцю сказаць, што мы стараемся і ідзем у ногу з запытамі карыстальнікаў. У першую чаргу набываюцца навукова-папулярныя выданні. Гэта даведачная таксама літаратура, мастацкія творы, перыядычныя выданні на любы густ і ў дапамогу прафесійнай дзейнасці і для вольнага часу. Але асаблівую увагу мы звяртаем і на дзіцячую аўдыторыю. Такім чынам мы расцім сабе чытача. І сёння тыя выданні, якія мы прапануем дзіцячай аўдыторыі, яны захапляюць. Гэта і казкі, і вершы, і апавяданні, і модныя на сённяшні дзень графічныя раманы, коміксы ці і інтэрактыўныя кнігі. Таму парой нават задаюць пытанне, ці гэта можна бясплатна ўзяць у бібліятэцы? Так, гэта можна бясплатна ўзяць у бібліятэцы і карыстацца ў той тэрмін, які вызначаны правіламі карыстання. Калі браць бібліятэчную сістэму нашай вобласці і прааналізаваць, што за гэты год ад мінулага 15 верасня адбылося, то я б назвала такія падзеі, як творчы праект абласной бібліятэкі «Бібліятэка «Інклюзія культура», які мае падтрымку прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, і мы далучаем да здабытку беларускай літаратуры, беларускага мастацтва дзяцей з асаблівасцямі развіцця. Гэта тэатр ценяў у Мастоўскай раённай бібліятэцы, калі пастаноўкі адбываюцца таксама па творах беларускіх аўтараў. Гэта муралы ў Астраўцы, калі такая своеасаблівая фотазона і ўшанаванне памяці нашых слынных землякоў і творцаў беларускага слова. Таксама хачу адзначыць тактыльныя экскурсіі, якія ладзяць бібліятэкары горада Гродна, і падарожжыць такія лекцыі з бібліятэкай па гораду ад абласной бібліятэкі. Мы павышаем інтэлектуальны ўзровень нашых наведвальнікаў, запрашаем да сябе для таго, каб яны маглі дакрануцца да сваёй гісторыі, дакрануцца да літаратуры. Таксама хачу адзначыць, што мы робім карпаратыўна. Вось зараз, калі святкуецца 80-годдзе Гродзенскай вобласці, бібліятэкі вобласці супольна вызначылі такую тэму і ствараюць онлайн-дайджэст 80 цікавых фактаў з гісторыі прынёмання. У нашых фондах захоўваюцца перыядычныя выданні, розныя архіўныя носьбіты таксама ёсць з тымі цікавымі фактамі падзеямі, якія былі ў жыцці нашых папярэднікаў. І мы гэтым задавальненнем дзелімся з нашымі сучаснымі чытачамі і наведвальнікамі. Яшчэ адной навінкай для абласной навуковай установы стала алічбоўка дакументаў. У нас ёсць планетарны сканер, мы адзіныя ў нашай вобласці, хто на сённяшні дзень займаецца
пераводам у электронны фармат выданняў. І гэта вельмі крапатлівая работа, але патрэбная на сённяшні час. У першую чаргу алічбоўваецца наша абласная газета «Гродзенская правда». У чарзе стаяць раённыя газеты, якія таксама вельмі шмат утрымліваюць карыснай і унікальнай інфармацыі. Ну і зараз гэта ўсё будзе неўзабаве выкладвацца ў адкрыты доступ для чытачоў. У гэта прафесійнае свята для бібліятэкараў мне хочацца пажадаць усім добрых кніг, каб кожны чытач знайшоў менавіта сваё выданне, якое яго будзе захапляць. Удзячных наведвальнікаў, якія будуць захапляцца літаратурай, атрымліваць новыя веды і будуць прыходзіць як часцей у бібліятэчныя установы. Ну а бібліятэкарам вытрымкі новых ідэй і быць заўсёды праваднікамі інфармацыі.